Калі мужчыны Тэлота пачулі гэтыя словы, яны пачалі шаптацца паміж сабой, бо хоць у гранітным горадзе няма ні смеху, ні песень, суворыя мужчыны часам глядзяць на карфійскія ўзгоркі вясной і думаюць пра лютні далёкага Уная, пра якія распавядалі падарожнікі. І думаючы так, яны запрасілі незнаёмца застацца і паспяваць на плошчы перад вежай мліна. Хоць ім не падабаліся ні колер яго парванай рызы, ні мірра ў валасах, ні вянок з вінаграднага лісця, ні маладосць яго залатога голасу. Увечары Іранон спяваў. І пакуль ён спяваў, стары маліўся, а сляпы сказаў, што бачыў німф над галавой спевака.